сама. Што дзень пражыў, то і дзякуй Богу. Не, міла кумка, нек нічога, нічога нек і не на уме. Адказвае кума куме. Канчына свету, кажуць, блізка. Вось, кажуць, чула ж, можа, і ты? Жили у суседстве два Иваны. Один мудрец, про кого ще початок і кінець. Другий простак, жив просто так. Ось раз ішов простак з двора, костюмчик, гальштук, ді п'ятерки. Куди? Де мені пора. Вунь там у скверочку чекає, чорнявая такая. Я бо гляжу на драючу. Ты жениться думаешь? А хоть бы и так. Да ты ж не знаешь, что такое шлюб. Я по-ученому отказывать не беруся. Як оженюся, разберуся. Простак, ён и есть простак. Зайшов я ў краму раз набрать на паліто. Вядома, крамнік. Будьте так ласкавы, вось вам сукно, вось вам бастон. Тавар не вельмі што цікавы, а крамнік хваліць. Добрае наўздзіў. Пасля й цану ж загарадзіў. Я й так, я й сяк, ды мусіў заплаціць нарэшце. Другога выхаду няма. Не за гарамі ўжо зіма. Ну, мерайце, кажу, ды рэшце. Гуляецца аршын, маланкай ходзяць рукі, так спрытна шэльма мерае. Ах, добрае сукно, мо возьмеце й на брукі. Але яму не надта веру я. Бяру аршын і правяраю сам. Ды што ж вы думалі?